ранку. Привітання кажу. Привітання, Лесик. Да что с вами такое? Вы ніби зачарованные. Чи не прочнулись еще? Да мы прочнулись, просто у нас споборництво. Споборництво? У такий час? Менавіта у такі. Дайте здогадаюсь, якое. Кто больше просидеть и не поворушиться? Не-а. Не. А что тогда с вами? У вас споборництво, кто больше молчать будет? Не-а. Снова не-а. Да что ж такое, кто вас зачаровал? Ніхто. Вот что всю раницу сопсовала. Що ти наробив? Ти навошта спінери спинив? Тому що ви сидите, быцем зачарованные. Навіть з сябром повітатися, як треба, не можете. Але у нас споборництво було. Чий спінер довжей крутиться. Ваня, запускай знов. Споборництво обновляється. Не, Кася. Зробім невеликий перапынак у нашей ранішній олімпіаді і попросим прабачэння у Лесіка. У Лесіка? Вось яшчэ. Кася, Лесік наш лепший сябр. Ён прыйшоў з добрым настроем, павітаўся, а мы... А што мы? Таксама павіталіся. Ну, толькі мы занятыя былі і не маглі з Лесікам размаўляць. Ветлівыя дзеці так ніколі не зробяць. Калі сябар завітаў, трэба з ім павітацца, спытаць, як у яго справы, і запрасіць разам пагуляць. Вось-вось. Тады у мяне прапанова. Лесік, нясі свой спінер, будзем спаборнічаць разам. Не, тады не вельмі ветліва з нашымі гледачамі абыдземся. Ванечка, а якія ў цябе прапановы? Трэба прыдумаць які-небудзь занятак, каб ён зацікавіў усіх. Лесік, слухаем твае прапановы. У хованкі? Не вельмі добры варыянт. Чаму? Гэта ж вясёлая гульня. А гледачы, як мы адначасова ўсіх знайсці зможам? А калі які-небудзь шустрык схаваецца далёка-далёка, і мы яго паўгадзіны шукаць будзем? Складаная сітуацыя атрымаецца. Што тады астатнім гледачам рабіць? Ваня, давай свой варыянт. Як скажаш, так і будзе. Можа, скарыстаемся самым правераным спосабам? Гэта якім? Разам паглядзім мультфільм. Ванечка, як заўсёды ў цябе цудоўная ідэя. Давайте глядзець. Лесік, цяпер твоя чарга прапанаваць цікавы занятак для сённяшняй раніцы. І каб усе маглі ўдзельнічаць, і мы, і гледачы. Не цягні час, аб'яўляй. Я прапаную я... Лесік, ты чаго завіс? Што, нічога вясёлага не прыдумваецца? На жаль, не. Вось і спадзявайся на цябе. Ніякіх арыгінальных ідэй. Я магу, просто зараз не прыдумваецца. Сябры, а як вам моя такая прапанова? Слухаем цябе уважліва, Ванечка. Зараз самы час зрабіць вясёлую размінку. Ой, Ваня, як цудоўна ты ўсё прыдумаў. Лесік, вучыся. І якія практыкаванні рабіць будзем? Зараз і прыдумаем. У нас будзе самая асенняя размінка. Здорово! І я ведаю, з чаго пачаць. З чаго? Мы разбудзім Сонейка. Ух ты! І праўда, восенню Сонейка любіць доўга паспаць раніцай. Сябры, і вы далучайцеся да нашай размінкі і будзіце Сонейка. Можаце і дарослых запрасіць разам пазаймацца. Робім вось так. Цягнем свой вверх, быццам спрабуем да Сонейка дастаць. Яшчэ разочак. А цяпер давайте уявім, што мы з вами ловім асенняе лісце. Дзьме вецер, а мы спрабуем ухапіць каляровы лісцік. Цудоўны лістапад у нас атрымаўся. А можна я прапаную варыянт для нашай асенняй разміначкі? Давай, Кася. Восенню збіраюць ураджай, так? Так. Дык вось, давайте уявім, што мы сабралі вялікі ураджай і ставім цяжкія кошыкі на стол. Іншымі словамі, дзелімся з сябрамі восеньскімі падарункамі. Так. Вось такая ураджайная размінка у нас атрымалася. А зараз, хто жадае,
можа паўтарыць нашы вясёлыя рухі. І яшчэ, дзяўчынкі і хлопчыкі, лепш будзе, калі вы далучыце да нашых практыкаванняў і свае вясёлыя варыянты. Так, Толькі галоўнае ўсё рабіць у добрым настроі. ёсць такая прымета. Калі раніцай ты выканаеш добраранкаўскую разминку, цудоўны настрой на ўвесь дзень табе забяспечаны. Кася, гэтую прыкмету ты сама прыдумала? Ага, і толькі што. А ў тых, хто глядзіць добраранак, не можа быць дрэннага настрою. І мне здаецца, што вельмі добра стварае настрой цікавы мультфільм. Правільна, Кася, гаворыш. Між іншым, як і заўсёды. Давайте мультфільм глядзець. Давайте. А зараз адгадайце маю загадку. Ой, я загадкі вельмі люблю. Слухаем уважліва. Што трэба абавязкова пакласці ў школьны рюкзак? Як што, дзённік? Гэта галоўны дакумент вучня. Ваня, правильно Лесик отгадал твою загадку. Пра дзённік правільна сказаў, але не тое я загадаў. Думайце яшчэ. У маім рюкзачку заўсёды каляровыя ручкі і фламастары. А ўсё таму, што я вельмі люблю маляваць. І гэта цудоўны адказ. Але яшчэ думайце. Ну што тады? Ваня, дай падказку, маленькую. Даю. Гэта вельмі карысная рэч. Можа, цукерачка? Мне здаецца, што без яе школьнікам ніяк не абысціся, асабліва такім прыгожым і разумным дзяўчынкам, як я. Вось яшчэ прыдумала. Ты, Кася, вельмі наблізілася да адказу, але я не цукеркі загадваў. Вельмі наблізілася? А, твой адказ можна з'есці. Так, ён вельмі вітамінны. Яблычак, банан, морква, капуста, бурачок. Яшчэ пералічваць. Усё, што ты пералічыла, павінен есці кожны школьнік. Але ўсё гэта ў школьны рюкзак не возьмеш. А вось яблычак якраз знайдзе сабе месца ў кішэні школьнага рюкзачка дзяўчынкі і хлопчыкі. І перакусіце ім, калі ласка, на перапынку. Ваня, а у тебя яшчэ 2 яблыкі ёсць? Вядома, зараз мы хутенька пакладзём іх у нашы школьныя партфелі і пабяжым на заняткі. Ой, цудоўнага ўсім дня! І да хуткай сустрэчы зранку У нашым добраранку!